Ну што ж, можна сказаць, што Віктор Орбан доўгі час быў паплечнікам Лукашэнкі і дапамагаў лабіяваць некаторыя пытанні ў еўразвязе. У тым ліку спрабаваў дамагчыся змякчэння санкцыяў ці ўвогуле заблакавання гэтых санкцыяў. Цяперашні выбар венгерцаў Петер Мадзер, ці наколькі ён зменіць гэтую сітуацыю, расклад, скажем, сілаў, ці зменіцца ўвогуле радыкальна курс Угоршчыны ў дачыненні да афіцыйнага Менску, ці не? Я не думаю, што нешта кардынальна зменіцца. Ўсё ж такі пасля 22-го года, там асабліва адносін такіх ужо, я б не казаў, што вялікіх не было. Канешне, яны былі... Орбан дапамагаў як мог, але ж ён заняў сугуба нейтральную пазіцыю па ключавых пытанняў, і я б не казаў, што яны былі занадта шчыльнымі харуснікамі. Таму я не бачу, каб Угоршчына не працягвала такі больш прагматычную палітыку ў дачыненні да Мінска, але тут я кажу адно, што Мінск не будзе ні першым, ні другім, ні трэцім прыярытэтам Будапешта, яны будуць займацца іншымі рэчамі, і шмат у чым адносіны з Мінскам будуць залежаць, як новы ўрад выстраіць адносіны з Масквой. Ад гэтага будзе залежаць і адносіны з Мінскам. Ну вось, тым не менш, Сіярта прыязджаў у Менск неаднаразова. У Менску ў Беларусі ёсць амбасада Угоршчыны, і Угоршчына была лідарам па выдачы візаў для беларусаў. Ці ў гэтым сэнсе штосьці можа змяніцца, дыпламатычныя стасункі? Ну, тут залежыць ад таго, які будзе ўрад. То бок мы ж таксама не ведаем, выйграла партыя, я б сказаў, нават выйграла антыорбанаўская коаліцыя. Все аб'ядналіся вакол Мазера супраць Орбана. Але ж кіраванне краіны будзе выглядаць па-іншаму. Мы не ведаем, якім будзе гэты ўрад, як яны будуць і што яны будуць рабіць, але я лічу таксама, што ўсё ж такі наўрад ці яны будуць занадта паніжаць дыпламатычныя адносіны, бо, разумееце, ну, адносіны є, каб проста взяць і сказаць, што асабліва на гэтай сітуацыі, што вось мы адклікаем амбасадара, я не бачу гэтым ніякіх плюсаў для Будапешта, таму хутчэй за ўсё проста пакінуць, як яно є, і будуць чакаць, як будзе развівацца сітуацыя, у тым ліку, як будзе развівацца беларуска-еўрапейскія адносіны. Менавіта ад гэтага, я думаю, будзе Будапешт ад гэтага будзе глядзець, чи зачыняць ці не зачыняць амбасаду, чи як далей працаваць з Мінскам. Рыгор, ёсць больш маштабнае геапалітычнае пытанне пра адносіны. Што наконт Украіны? Таму што з аднаго боку мы маем заўвагі шэрагу экспертаў пра тое, што Мадзер, ён не сказаць, што надта праўкраінскі палітык, ён таксама выступаў супраць падтрымання для Украіны. І з іншага боку мы бачым заявы самога Мадзера пра памкненне нармалізаваць адносіны як з еўразвязам, гэтак і з НАТО. А мы памятаем, ну, згадваецца з апошняе, напрыклад, вось тое, што Венгрыя Орбана, Угоршчына Орбана блакавала вось гэта 90 мільярдаў дапамогі для Украіны еўрапейскай. Каб нармалізаваць адносіны з еўразвязам і НАТО, Угоршчына Мадзера можа пайсці на пацяпленне якраз стасункаў з Украінай? Як вам бачыцца? Да, адносіны палепшацца толькі з-за таго, што ўжо горш быць не магло. То бок менавіта Угоршчына сапраўды і гэты ўрад заняў настолькі антыукраінскую пазіцыю, што далі ўжо некуды. Таму, канешне, асабліва, як вы правільна адзначылі, для гэтага ўрада будзе вельмі важна палепшыць адносіны з еўразвязам, і той бок пачнуць чыстага аркуша. Але ж пытанне ў тым, што, разумееце, антыукраінская ці прарасійская палітыка Орбана, ці я б так сказаў, што гэта ўсё ж такі падтрымлівалася і ў грамадстве. То бок є вялікая колькасць угорскага насельніцтва, якая жадае мець вось такую балансаваную знешнюю палітыку, якая падтрымлівала антыукраінскую пазіцыю і рыторыку.
Таму я б казаў так, радыкальнасці ў адносінах да Ўкраіны больш не будзе, але ж гэты ўрад зойме пазіцыю падобную да прэзідэнта Наўроцкага польскага ці славацкага, ці Фіцо, прабачце, які застануцца еўраскептыкамі і, ў прынцыпе, скептыкамі да Ўкраіны. Таму Угоршчына застанецца в нейкім сэнсе адным з рухавікоў, я б сказал, такой антыукраінскай кааліцыі Еўразвязі. Паслухайце, ну і ў нашым геапалітычным аглядзе немагчыма не спытаць пра адносіны з Расіяй. Вугорскі раман з Крамлём. Ён ужо фініта ля камедыя альбо ў нейкай іншай форме можа працягнуцца? Я думаю, што он будзе працягвацца. Разумееце, канешне, тое, што мы пабачылі, што сапраўды Орбан быў агентам Кремля ў Брюсселе, вось гэтая мышка шмат нарабіла, нацягала сыру для Пуціна, але ж у гэтага ўрада, у гэтых элітаў застаецца вялікі як эканамічны, так і палітычны інтарэс у працягу адносінаў з Масквой, і асабліва у расійскіх энерганосьбітах. Таму, я думаю, Масква будзе чакаць, з чым гэты ўрад прыедзе, ці будзе ён гатовы працаваць разам з Масквой, як кажуць, у Еўразвязе. І я думаю, вось гэты гандаль скончыцца тым, што хутчэй за ўсё мы можам чакаць, што адносіны з Пуціним яны не будуць такімі цёплымі, як паміж Пуціним і Орбанам, але ж стануць прагматычнымі і дастаткова пазітыўнымі для Угоршчыны. Бо запыт на гэта є. Ну вось варта нагадаць, што у Лукашэнкі таксама былі планы на супрацу ў энергетычнай сферы з Угоршчынай у межах гэтай жа атамнай электрастанцыі. Ну і таксама пабачылі мы, што Лукашенко ўжо выказаў сваё вішаванне Мазеру з перамогай, напэўна, спрабуе ўсталяваць кантакт. Пры такім раскладзе ці адкрыецца магчымасці для супрацоўніцтва, для ўсталявання кантакту дэмакратычным сілам Беларусі таксама? Для них гэта магчымасць. То бок мы пабачылі, што вялікай супрацы паміж Орбанам і Лукашэнкай не было. То бок, хутчэй за ўсё, Орбан разглядаў Лукашэнку і адносіны з Лукашэнкам праз прызму адносінаў з Пуціним. Але ж таму не было ні вялікіх такіх ні эканамічных, ні палітычных, была дыпламатычная падтрымка, але вельмі абмежаваная. Зараз, я думаю, што ў гэтага ўрада няма асабліва разумення, і да, як я ўжо казала, гэта не прыярытэт, таму для Кіева і для офіса Ціхановскай гэта зараз магчымасць, як кажуць, пралабіяваць, праадвакатаваць сваю пазіцыю інтарэсы і паглядзець, які будзе зваротная сувязь з новага ўраду. Таму я бы гэтым карыстаўся, але ж я, опять же, не бачу, наколькі для гэтага ўрада зараз нашмат больш вялікія стаяць пытанні, тым не менш, такая магчымасць є. Ну, зглядзіце, згадвалі мы 17 мільярдаў еўраў заблакаваны для Угоршчыны Еўразвязам, у тым ліку з-за несвабодных судоў і так далей. Вялікія грошы. І, па сутнасці, матывацыя палепшыць адносіны з Еўразвязам зразумелая. І таму вось гэты час, а яшчэ да таго ж можам дадаць, што Крэмль все-таки ўжо выказаўся, што Угоршчына такая не сяброўская краіна, бо падтрымлівае гэтыя санкцыі еўрапейскія супраць Расіі. Ці можам мы гаварыць пра тое, што, прынамсі, нейкі, хай сабе і кароткі, але ёсць перыяд, калі еўразвяз, хай і грашыма, хай перспектывай фінансавай, але можа перацягнуць новыя улады Угоршчыны все-таки на свой праеўрапейскі бок. Ці можа паспець Еўропа перакупіць Угоршчыну, не даўшы гэта зрабіць раней Маскве? Разумееце, я думаю, што, канешне, такая магчымасць є, але шмат у чым залежыць, хто ж такі Мадзяр, хто прыйшоў сапраўды да ўлады, бо шмат у чым ён прыйшоў на вельмі такіх папулістычных антыорбанаўскіх лозунгах. Ці сапраўды ён будзе
рэфармаваць вугоршчыну, каб вядома, стасункі палепшацца. У гэтым годзе стасункі будуць даволі добрыя, і грошы будуць разблакованы, і пачнуцца шмат якія рэформы в Угоршчыне. Але ж пытанне ў тым, ці будуць гэта сапраўдныя рэформы, каб дэмакратызаваць Угоршчыну згодна з еўрапейскімі стандартамі, ці гэтыя ўлады будуць перапрацоўваць проста ўсё пад сабе. Гэта вялікае пытанне. Калі, вядома, гэты ўрад будзе разумець. Але ж не, все ж таки я сказаў, што хутчэй за ўсё пасля гэтага паляпшэння вернецца ўсё на кругі свая, бо, як я ўжо казаў, Запад сярод эліт угорскіх і таксама шмат такіх сегментаў грамадства, сярод былых выбарцаў Орбана і так далее, ён на тое, каб балансаваць, каб атрымліваць грошы з усіх бакоў. І мы павінны казаць пра тое, што в Угоршчыне застаецца таксама магчымасць гандляваць, ну не гандляваць, а таргавацца, скажем так, з Брусселем, бо, опять же, тыя ж грошы, якія зараз яны разблакуюць для Украіны, яны наступны транш могуць заблакаваць, таму сугубо пытанне ў тым, што перавесіць, і Москва таксама таму не адказвае, бо яна чакае. Яна таксама чакае, каб гэты ўрад зрабіў, паказаў, што яны гатовы супрацоўнічаць у інтарэсах Москвы. Таму час вызначыць, наколькі гэты ўрад сапраўды праеўрапейскі, ці ён будзе працягваць больш-менш орбанаўскую палітыку. Ну і Мадзяр анансаваў свой першы афіцыйны візіт, які адбудзецца ў Польшчу. Ці мае значэнне менавіта гэтая краіна, ці сігналізуе пра нешта? Выбар такі. Гэта вельмі цікавы выбар. Я думаю, што паказвае, што першыя крокі, першыя, кажуць, рашэнні, яны все ж таки на паляпшэнне адносінаў з Еўропай. А вось наколькі доўга гэта прадліцца, гэта ўжо іншае пытанне. Але я думаю, што все ж таки гэта пазітыўныя крокі, вельмі добра для ўсіх, і для Украіны, і для нас, што вось гэты агент Крамля зышоў з улады, і будем спадзявацца, што вугорскае грамадства будзе працягваць адстойваць інтарэсы праеўрапейскай Вугоршчыны і агульнай будучыні Еўропы.